Кузьма Чорны. Пошукі будучыні. Другая частка. Раздзел 3.7. Пінжак абагрэў яго. І звечара ён нават падрамаў у полі на пакіненым пярэберку гнілой грэчкі. Але хутка ён пайшоў далей, ратуючыся ад холаду. Досвіткам ён дайшоў да поля, дзе стаялі мэндлікі нязвезенага жыта. Ён ушыўся ў снапы і пачаў церці счарнелыя пад дажджамі каласы. Ён наеўся гнілога зерня і зноў рушыў у дарогу. Ні надзеі, ніякіх бы там планаў у яго яшчэ не было. Але ён ужо ачумаўся пасля першага дня выгнання і Гертрудзінай смерці. Так перайшоў ён малое скрыжаванне і ўвайшоў у лес. І сам ён не ведаў, колькі дзён ён ужо вандруе. Можа, было ўжо больш за тыдзень, а можа, паўмесяца. Ён не мог бы сказаць. І так дайшоў ён да скалечанага ракуцькавай Елізаветай танка. Голад з'ядаў яго. Чырвоныя вочы яго часта міргалі, і твар уздрыгваў. Ён так прывык ужо не заўважаць, на чым ён ляжыць, што есць і што нюхае, што адразу не ўзяў на ўвагу трупнага духу, які панаваў у гэтым кутку лесу. І самога танка ён спачатку не заўважыў. Пінжак на ім быў ужо расшастаны на шматкі, і абутак злазіў з ног. Калі дзе траплялася, ён выграбаў рукамі зямлю бульбу і еў яе сырую. Скура каля пазногцяў на яго пальцах паздзіралася, пазакасвалася і крывавілася. Барада і вусы выраслі пукамі, і вочы пачалі западаць. Раптам яго ўвагу ўзяла на сябе чорная птушка. Гэта быў груган. Ён сядзеў на дрэве, на вытырклай сухой галіне, і пільна ўглядаўся ўніз. Здавалася, што птушка гэта ёсць увасабленне самай найвялікшай на свеце ўвагі. Густаў інстынктыўна спусціў свой позірк з птушкі ўніз, куды яна ўглядалася і чаго, здаецца, пабойвалася. І сапраўды, мусіць, зроду не бачыла яна такога мерцвяка. Гэта было нейкае страшыдла, нахіленае на бок, але пахла яно па-сапраўднаму, па-мерцвяцкаму. Густаў падышоў да танка і адчуў на сабе раўнівы позірк агіднай птушкі. Ён падняў твар, і позіркі іх спаткаліся. Густаў махнуў рукамі, але птушка нават і не зварухнулася. Тады Густаў, перамагаючы ў сабе страх, палез у танк і, нічога спачатку там не разабраўшы, пачаў абмацваць па кутках рукамі. Божа, галеты! Цэлы нячэпаны пачак. І другі! І тут ён адчуў, што можа задыхнуцца ад трупнага духу. Ён прыціснуў галеты пад паху і пачаў вылазіць з танка, шмаргануўся каленам аб жалеза і ўпаў тварам на смярдзючыя грудзі мёртвага танкіста. Ахоплены жахам, ён выскачыў з танка і на ўсе жылы даў ходу. Трупны дух ужо ішоў з яго ўласнай барады, носа і рук і мучыў яго. Ідучы, ён абціраўся то тыльным бокам рукі, то рукавом, а гадзін праз дзве пачаў жаваць галеты. І ўсё яму здавалася, што на ім ляжыць урачысты позірк гругана. На другі дзень усё яшчэ цягнуўся лес, а ён усё ішоў. Некуды ж прывядзе гэтая дарога, тым больш, што ішла яна як бы у супрацьлеглы бок ад усходу. Ён заўважыў гэта аднойчы раніцаю.
Перад самым выхадам шляху з лесу ён пачуў нейкі роўны скрып. Трывожна ён азірнуўся і ўбачыў. Галіна аднаго дрэва на самай дарозе адцягнулася ўніз. Надламалася пры ствале, пагойдваецца і паскрыпвае. На дрэве вісеў чалавек у ботах, у тутэйшай адзежы і з дошкаю на шыі, на якой было напісана «Я партызан». Павешаны ён быў крукам пад сківіцу, і шыя і плячо яго былі ў крыві, ужо закарэлай. У гэты момант у Густава і з'явілася думка, якая ажывіла яго і ратавала ў далейшым яго падарожжы. Ён аж затрапятаўся. Так натхніў яго ўбачаны ім малюнак. Значыцца, тут жыве германская ўлада. Тут ратунак, і тут смерць тым, што ператварылі ўздзек над ім, яго ж мару. Тут, можа, і сын яго дзе. Але каб вытрымаць, каб перахавацца, каб не трапіць ім у рукі. Ён пацягнуў, як толькі мог, павешанага чалавека за ногі. Галіна адламалася, і труп упаў на зямлю. Добрага паўдня прайшло, пакуль Шрэдэр зняў з трупа боты і ўсю адзежу і пераадзеўся ў яе сам. Цяпер ён быў крыху падобен да якога-небудзь тутэйшага няшчаснага, які вылузыўся з якой-небудзь бяды і цягнецца ў свой бок. Ён паддаў ход, як толькі маглі вытрымаць яго аслабелыя ногі. Ён ішоў дзень за днём, і дзіўная рэч. Нідзе ён не напаткаў ніводнай нямецкай машыны і ніводнага нямецкага салдата. Неспакой усё большы выростаў у ім, і ніводнай нідзе жывой душы. Кожны дзень ён сачыў за ўсходам і заходам сонца. Ці не кіруецца хаця ён у супрацьлеглы ад захаду бок? Раз на дарозе ён спаткаўся з жанчынай і запытаўся, ці далёка да Баранавіч. «А ты хто?» – адказала яму запытаннем жанчына, чуючы яго ламаную мову. «Ты, можа, чэх? А тут ёсць чэхі?» – хітра запытаў ён. «Немцы везлі кудысьці чэхаў, дык яны ўзбунтаваліся, паўцякалі і бадзяюцца па дарогах», – сказала наіўная старая. «Я чэх», – адказаў Шрэдэр. «Дык на Баранавіч ідзі проста шляхам да скрыжавання, а там па шашы». Цяпер ён пачаў ісці начамі, а днём сядзеў дзе-небудзь у зацішку. Ужо зямля ўмерзла, і ночы сталі доўгімі вельмі. Бульба на полі была ўжо мерзлая, але непрыбранае збожжа добра высыпалася з каласоў, і многа зерня было нацярушана. Часам высвечвала сонца і яшчэ крыху грэла. Тады зямля пачынала раставаць і чарнець. У ім сфарміраваўся свет вялікай адзіноты. І вось шлях дайшоў да такога месца, дзе Шрэдэр спыніўся, і выразная думка аб блізкай гібелі стала ў яго цвёрдай і выразнай. У гэты дзень селася мокрая імгла, але к вечару выяснілася, і заход сонца быў чысты. Ружовасць ляжала на небе, і вочы маглі цешыцца з адзінокай травіны, якая дзе-нідзе праз нейкі цуд захавалася на ржышчы. Так дзень пачынаў згасаць, калі Шрэдэр убачыў проста на дарозе абломкі машын і мноства трупаў нямецкіх салдат. Патрушчаныя галовы, падрываныя ногі і рукі, і ўсюды высахлая кроў. Шрэдэр мінуў гэты жах, і яшчэ не змеркла, калі ён убачыў перад сабою велічэзнае дрэва. Божа!
Ён ужо 2 разы бачыў яго. Ці гэта сон, ці гэта страшная сапраўднасць? Калісьці ён упаў тут хворы, і канвойны рускі салдат узяў яго пад руку і павёў далей, дзе пры дарозе стаяла ў полі адзінокая хвоя. Мілы Божа! Тады яго паклалі на воз і павезлі. Ён сеў на край нейкай труны. Яму хацелася заплакаць, але ж ён тады ад слабасці свае не вытрымаў і адчыніў сваю душу перад тымі, хто ратаваў яго, і нахіляўся над ім з ясным позіркам. І тое, што ён аддаўся патрэбе свайго сэрца, згубіла Гертруду і цяпер губіць яго. Ці здолее ён цяпер быць цвёрдым да канца і не сказаць сустрэчнаму: «Хоць ты не немец, але не буду я цябе ненавідзець. Пашкадуй мяне». У страшным утрапенні ён прайшоў яшчэ крокаў 200 і ўбачыў. Збоку, пры самай дарозе, насыпана зямля, на насыпе ўбіты ў зямлю кол і на ім дошка з надпісам: «Тут закапана 176 немцаў, якія навалакліся сюды таптаць нашу зямлю, і на гэтым самым месцы падохлі ад партызанскіх куль. Гітлераўцам сабачая смерць. Чытайце, немцы, і вучыцеся». Шрэдэр прачытаў і зноў рушыў далей. Перад ім была абрукаваная паваротка і надпіс на слупе: «На Сумлічы 6 кіламетраў». Нічога гэты надпіс не сказаў яму, але ногі яго захісталіся, і ён сеў, а пасля лёг на зямлю. Усё цела яго ныла, галава кружылася, і кашаль пачаў ірваць яму грудзі. На вялікім скрыжаванні ён ляжаў, і раптам страшная думка цюкнула яму: «А ці не ступіў я ўжо на дарогу за сваёй Гертрудай?» Ён падняў галаву. Надпіс на слупе ўжо ледзьве вырысоўваўся ў змроку ранняга вечара. Ён устаў без жадання і волі, прыпёрся плячыма да вялікага дрэва і звяў. І толькі кашаль час ад часу вырываў яго з забыцця. Божа, якая доўгая была ноч! Тая чвэрць веку, якую ён пражыў з таго, калі ўпершыню ўбачыў гэтае дрэва, была карацейшая за гэту ноч. Ён сядзеў з усходняй стараны дрэва, і калі ўзышло сонца і паклала на яго страшны твар праменне, ён паварушыўся і падняўся. Надпіс на дошцы зноў стаяў перад яго вачыма: «На Сумлічы». Тут ён раптам уздрыгануўся. Божа, які дзіўны лёс! Гэтае слова ён пісаў калісьці свайму малому Густаву, калі думаў, што памрэ сярод чужых людзей. Там была дзяўчынка з яснымі вачыма, тая, што паіла яго малаком. Ён не вытрымаў. Цяпер ужо слова «Сумлічы» пранізвала яго вострым болем і смуткам аб нечым навек страчаным і апаганеным. Ахоплены дзікай думкай, ён рушыў у брукаваную паваротку. Каля Сумліч жанчына везла воз дроў. У першай сумліцкай вуліцы дзяўчынка несла вядро вады. Яна азірнулася на прысутуленую дзіўную постаць, якая ледзьве грабла нагамі. Стаялі дрэвы без лісця, і дым ішоў з аднаго коміна. Тут жылі людзі. Шрэдэр падышоў да дзяўчынкі. Ламанай мовай ён сказаў:
Гэта сумлечы? Сумлечы. А немцаў не чуваць тут? А ты хто? Чэх. Немцаў няма, тут нашы. Пасля таго, як пашашы пачалі душыць немцаў, дык яны сюды і носа не ткнуць. Трасцы. Партызаны всюды. Немцы толькі па гарадах асталіся. Зноў адчай і трывога выгналі з Шрэдаравай душы нядаўняе жаданне сказаць першаму сустрэчнаму чалавечае слова. Тут падышла другая дзяўчынка, і новае пачуццё ажыло ў Шрэдара. Гэта быў страх. А страх пачаў зменьвацца слабасцю волі і думкі. Аднак жа думка яго працавала даволі цвёрда. Разам з тым зноў пачало варочацца да яго імкнення да чалавечага слова кожнаму, хто натрапіцца на яго дарозе. Настрой яго зменьваўся кожную секунду. То хацелася яму крыкнуць: «Густаў, сын мой, дзе ты? Дзе твае салдаты і слава фюрэра?» То хацелася сказаць: «Пракляце табе, фюрэр, за тое, што ты павёў мяне туды, куды я прыйшоў», і цалаваць гэтых дзяўчынак. «Гэта чэх», — сказала дзяўчынка з вядром той, другой, якая толькі што падышла. «Дык чаго ты стаіш?» — сказала Шрэдару новая дзяўчынка. «Калі ты чэх, дык ідзі папрасіся ў людзей у хату. Ты ж ледзьве стаіш». Вось і чалавечае слова. Яго моцна ўразіла. Ён аж хістануўся на нагах. Раптам ён успомніў, дастаў з кішэні запісную кніжачку і хутка знайшоў запісанае яшчэ ў Германіі, калі збіраўся сюды. Запісана было рукою Гертруды, перапісана з яго пісем. Яна пісала з нядобрым пачуццём да яго і з пэўнай думкай. Гледзячы ў гэты запіс, ён сказаў: «Дом Нявады». «Мы заведём», — сказалі в адзін голас дзяўчаткі. «А ты правда чэх? Ці можа немец?» — сказала адна. «Чэх», — адказаў ён. Яны павялі яго на край мястэчка, дзе радзей стаялі хаты і відно было поле. У хату яны ўвайшлі разам з ім і в адзін голас сказалі: «Гэта чэх, хоча есці і спаць». І выйшлі з хаты. Ён пераступіў з нагі на нагу і ўбачыў. На лаве ляжаць вінтоўка і патроны. На табурэце сядзіць чалавек. Пасярод хаты стаіць жанчына і ў пасцелі ляжыць дзяўчынка. Падлогі ў хаце няма, а ўбітая зямля. Гэтая зямля і ўразіла яго перш за ўсё. Гэта ж зямля, гэтая так была тады асветлена сонцам, калі ён тут скінуў з сябе хваробу і раскрыў перад людзьмі душу. І вось ён пачаў пазнаваць у гэтай хаце ўсё. А дзяўчынка, яна ляжыць і мусіць хворая, бо такі худы і жоўты яе твар. Можна падумаць, што яна цэлыя годы праседзела ў турме. І зноў яму душу сціснула новае ўражанне. Вочы ў гэтай дзяўчынкі. Гэта ж тыя самыя вочы. Можна падумаць, што гэта тая самая, што так даўно, калісьці, паіла яго малаком. Ён пачаў калаціцца. «Ну дык садзіся, чэх», — сказаў чалавек. «Зараз цябе накормім». Шрэдар сеў, і думкі яго зноў аслабелі. Яго хіліла да забыцця.
І смутак, вялікі смутак аб усім свеце б сабе здушыў яго. «Садзіся бліжэй да стала, налью табе есці», – сказала жанчына. Ён сеў за стол і сказаў, хоць ломанай, але рускай мовай. Відаць, ён як мае быць рыхтаваўся ехаць сюды, каб тут пакінуць быць арандатарам. «Я некалі падараваў бы вам золата, гадзіннікі, пярсцёнкі, крыж. У тую вайну я быў хворы і палонны. Яно пайшло гэтаму дому на карысць». Ён не памятаў, што казаў. У вачах яго цямнела, душа ныла. «Божачка!» – шпарка прагаварыла жанчына. «А адкуль ты ведаеш? А, гэта быў ты! Я тады была яшчэ малая». «Дык ты немец?» – раптам заварушыўся чалавек. «І я тады быў малы, а яна цяпер малая». І чалавек ткнуў рукой туды, дзе ляжала хворая дзяўчынка. «Дык ты немец? Выйдзі з хаты! Чуеш? Ідзі!» Чалавек узяў з лавы вінтоўку і грукнуў прыкладам у зямлю. Шрэдэр саскочыў з лавы і пайшоў у дзверы. «У сад ідзі!» – закрычаў чалавек. «Унь туды!» Шрэдэр увайшоў у сад, дзе густа стаялі голыя дрэвы, і зямля была зацярушана мёрзлым лісцем. «Стой!» – сказаў чалавек. Шрэдэр стаў і штосьці шпарка пачаў гаварыць, перамешваючы нямецкія словы з рускімі. Чалавек не слухаў, прыцэліўся і стрэліў. Шрэдэр упаў і сканаў, лежачы праз хвілін паўтары. Кастусь Лукашевіч убачыў на дрэве падмерзлую бэру сярод чорнага лісця. Падумаў, на яе гледзячы, зазірнуў у пуньку, узяў з саломы 2 яблыкі і ўвайшоў у хату. «На, Лізачка, еш антонаўкі», – сказаў ён, падыходзячы да хворай дзяўчынкі. 1943-1944 гады.